Прывітанне, сябры. Мы прыехалі ў аэрапорт Джона Фіцджеральда Кеннеді, каб пачаць нашу вандроўку ў спякотную Мексіку. Паехалі. 30 градусаў, сонца, мора, пляж, і мой адпачынак пачынаецца. Шесть гадзін раніцы, гэта моя першая ноч у Канкуне, я іду здымаць світанак. Вось тут я буду сустракаць світанак, але на пляжы я не адзін. Людзі спяваюць рэлігійныя гімны, у каталікоў сёння вялік дзень. Але я прыйшоў сюды здымаць світанак. Побач са мною адбываецца абрад хрышчэння. Пасля абеду мы прыехалі плаваць на каралавы рыф. Вось такіх рыб мы ўбачым у моры. Наш інструктор злавіў адзін даляр у моры. Нечакана я апынуўся ў атачэнні вялікай групы жанчын. Гэтыя кадры я зняў ўжо пасля таго, як мне ўдалося выплыць з гэтай зоны.
Пасля снорклінгу мы накіраваліся ў рыбны рэстаран. Стравы мяне не ўразілі. Я проста паздымаў, што адбываецца вакол нас. І яшчэ адна прыгода мяне чакала ў гэты дзень. Раніцай я ўбачыў каля кватэры, дзе я жыву, вось такі знак. А вечарам я рэальна пазнаёміўся з гэтым паважаным жыхаром горада Канкуна.